Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Добрый день. Сегодня мы решили поспробовать веды у вашей телепередачи, нашей небольшенькой командой прокуратуры Гомельского района. Так само прымае удзел у нашей команде наш давнішні сябр, супрацоўнік дворцово-паркового паласа Юрий, далей Александр, Юлия, Артем и я, Александр. На пытанні па мове, культуры, гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале Віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску далеко, па-беларуску востры зрок у прамым ці ў пераносным значэнні ўжыты прыметнік востры. Падлічыце літары ў слове «павер'е». У якім годзе адбылася аварыя на Чарнобыльскай АЭС, у выніку якой пацярпела значная тэрыторыя Беларусі? Што з'яўляецца асноўным законам нашай краіны? Назовите месяц заканчэння Вялікай Айчыннай вайны. Бэз – гэта кветкі ці прылада працы? Назовите імя беларускага пісьменніка Быкова. Працягніце прыказку «хлеб усяму». У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску тучка, па-беларуску тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Меня зовут Юрий, я набрал большую колькость баллов, тому буду выбирать категорию «Культура» и пойду опошним. Меня зовут Юля, я заняла другое место, выбираю категорию «Белорусская мова» и пойду первой. Меня зовут Артем, мне засталась категория «История Беларуси», я иду другим. Мы пазнаёміліся з фіналістамі. Першы з іх, а менавіта Юлія, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом, сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналіста.
Юлія, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Я таксама рада вітаць вас усім тэлегледачам. Добры дзень. Юля, вось каб працаваць у пракуратуры, які накірунак трэба выбраць і, ну, скажам, якую навучальную установу скончыць? Я скончыла юрфак, вучылася ў Мінску на юрфаке БГУ. Я для сябе выбрала пракуратуру яшчэ на 3-м курсе юрфака і ведала, што я буду працаваць именно ў пракуратуры. І ні дня я не пашкадавала, што выбрала гэта направление деятельности. Зразумела. Скажыце, а на вольны час пры такой працы ёсць? Калі грамотна пабудаваць свой працоўны дзень, то абавязкова знаходзіцца час і на іншыя заняткі, такія як літаратура, культура. Я вельмі люблю тэатр. У меня ёсць маленькая дачка, і мне таксама бы хацелось укласці ў яе дух патрыятызму, каб яна таксама ведала гісторыю Беларусі, культуру Беларусі, абавязкова ведала беларускую мову. Таму абавязкова первая літара, які яна будзе вывучыць, гэта будзе беларускі алфавіт. Зразумела, дзякуй. Я, як і кожнаму гульцу, удзельніку гэтай перадачы, я жадаю абавязкова перамогі. Гуляем? Да. Першае пытанне. На ваш погляд, які з прапанаваных назоўнікаў з'яўляецца неадушаўлёным? Нябожчык, народ ці валет? Так, нябожчык, чалавек, які памёр, народ, гэта собирательная назва. Зборны назоўнік, а валет... Ну, гэта масць. Масць, да. Так, пэўна. Масць. Но я так думаю, што гэта адказ Б, народ. Гэта калектыўнае такое названне. Нябожчык... Так ён жа не жывы нябожчык? Не жыві, но гэта рэч пра чалавека. Усё ж такі. Ну, а валет хіба гэта чалавек? Нет, масць, ну, валет. Ваш адказ? Калі ласка. Народ. Народ. Я прымаю ваш адказ. Бывае, што вызначыць паказчык адушаўлёны ці неадушаўлёны назоўнік вельмі складана. І тады трэба паставіць гэты назоўнік у форму вінавальнага склону. Форма вінавальнага склону адказвае на пытанне каго, што. Глядзіце, бачу нябожчыка, бачу валета, туза, але бачу народ. Бачу, што народ. Бачу, што народ. Вы правільна адказалі. Браво! Цудоўны адказ, цудоўны пачатак, гуляем далей. Юля, які з прапанаваных назоўнікаў трэба дадаць да дзеяслова «прыкусіць», каб атрымаўся фразеалагізм? Губу, палец ці язык? Язык. Не губу? Прыкусіць? Губу. Прыгожа ж. Прыгожа. Але ж кажуць у народзе прыкусі язык. Гэта азначае, каб шмат чалавек не гаварыў. Гэта можна лічыць вашым адказам? Да, язык. Язык, зразумела. Я прымаю ваш адказ. Юля, атрыманы фразеалагізм мае значэнне. Замаўчаць, змоўкнуць. Вы правільна адказалі. Дзякуй. Пакуль ідзяце проста выдатна. Трэцяе пытанне. Як правільна напісаць добравядомы дзеяслов? Падысці да стала, падысці да стала ці падыйці да стала? Я думаю, што гэта правільны варыянт А. Пад гэта прыстаўка, ісці, корань, іс. Таму гэта варыянт А. Падысці да стала. Мне падабаецца, як адказвае супрацоўнік пракуратуры, ну проста гэта імгненныя, я б сказала, адказы. І адразу канкрэтна не мяняюць. А можа што-небудзь памяняем? Не, А можа падказку сяброў? Сейчас. Да не, падысці да стала, ну, мне зразумела. Усё зразумела? Да.
Добра, я прымаю ваш адказ. А дарэчы, што у вас было па беларускай мове у Как вы разумелі, я ліцэі? написала у свой час беларускі тэст на 100 балаў. Я вельмі любіла беларускую літаратуру і чытала кнігі на беларускай літаратуры. Гэта зараз мае веды, яны не прымяняюцца ў жыцці, таму я цяжка. Язык, ён павінен жыць. Юля, Наверно. але ж мы яшчэ пакуль не ведаем, ці правільна вы адказалі. Вы выбралі варыянт А – падысці да стала. Да, І гэта правільны адказ. спасибо. Малайчына. Калі прыстаўка заканчваецца на галосную, то корань пачынаецца літарай і кароткая. Зайграць, пайсці, перайсці. А калі на зычную, то корань будзе пачынацца з «ы» або «і». Падыграць, падысці, зразумела. Разумела. Наступнае пытанне. Алфавіт – гэта літары, размешчаныя ў пэўным парадку. Успомніце, які парадак прапанаваных літар у беларускім алфавіце будзе правільным? Ч, Ш, Ц, Ш, Ц, Ч ці Ц, Ч, Ш? Мае сябры мне дапамогуць. Гэта Моя тое команда. пытанне, Да. якое вы хочаце адрасаваць вашым сябрам. Да. Моя дорогая команда, дапамажыце мне, калі ласка, разабрацца з гэтым пытаннем. Я зараз не ведаю, які ж адказ правільны. Це Ч. ЧШ. Ответ В. Будет правильным. Це Ч, Ш. Ну, Юра ж уже написал. Да. Я зараз успамінаю, я думаю, вы таксама помніце гэты школьны журнал, Так. і дзе моя фамілія на Ш, і я заўсёды была апошняй. Былі дзеці з фаміліямі і на Ч, і на Ц, і яны заўсёды былі першыя. Раней, чым вы, Раней, так? чым я. Мне здаецца, што ўсё-таки гэта вы. А давайте даведаемся, які адказ далі вашы сябры. Да, давайте. Усе яны гавораць, што гэта варыянт В. Вы падтрымліваеце? Падтрымліваю. Я прыняла ваш адказ. І ён правільны. Дякую. Малайчына. Наступнае, пятае пытанне. Гэта апошняе? Не, Не, а усіх 6. А, усіх шэсць. Усіх 6. Які з прапанаваных варыянтаў напісання словазлучэння з'яўляецца памылковым? Двое сыноў, два сыны ці два сына? Два сына. В беларускай мове няма такого словосочетания «два сына». Два сыны, верно. Два сына – гэта русский вариант. Так, гэта ваш канчатковы адказ? Канчатковы адказ. Ну добра, я прымаю яго. Дзякуй. Справа ў тым, што зборны лічэбнік «двое» спалучаецца з асабовымі назоўнікамі мужчынскага роду. Можа быць двое сыноў. Колькасны лічэбнік 2 спалучаецца з назоўнікамі у назоўным склоне множнага ліку. Два сыны. А вось у рускай мове трохі не так. Два сына. Вы правільна адказалі, малайчына. І пятае пытанне вы таксама узялі. Застаецца адно, шостае, апошняе. Колькі гукаў у слове «ездзіць»? Варыянты прапанаваныя 7, 6 ці 8. Лічыце, Юля. Наколькі я помню, «е» ў пачатку слова – гэта два гукі, «е» – Так, гэта лічу. два, Так. «з» – гэта три. Ось я не памятаю, «дз», мне здаецца, што гэта один гук быў. Це 6. 7. Па вашых падліках атрымліваецца 6. Да, атрымліваецца 6. А вы ўпэўнены ў адказе? У гэтым адказе не ўпэўнена. Мягкі знак гук не дае. Я толькі не ўпэўнена ў «дз». Гук 6. Гэта ваш адказ? Да, гэта мой адказ 6. Я яго прымаю. Калі вы сказалі 8, то я б расстроілася, таму што гэта, дакладна неправільны адказ. Вы сказалі 6. І я радуюся за вас, Юля.
Юля, у вас 60 балаў. Што трэба яшчэ? Мы прапануем павялічыць гэтую колькасць. У вас 60, вы можете пайсці ва-банк, паставіць на кон усе 60 балаў ці любую суму да 60 і згуляць яшчэ адно пытанне. Я згуляю яшчэ одно пытанне. Яно будзе не з катэгорыі мова і не будзе мець варыянтаў адказаў. 60. 60 ва-банк. Да. Добра, і атрымлівае пытанне. Да якога тыпу адзення, плечавога ці паяснога, адносяць панёву? Я думаю, что плечевое. Что-то... Ну што дакладна мы ведаем, што гэта не галаўны ўбор. Таму што ў нас ёсць плечавое і паясное. Выбірайце. Может, что это что-то, як ремень завязывается? Не чулі панёву. А адказаць трэба. Я ведаю, что сказать треба. Поясного. Добра. Гэта правільны адказ, Юля, малайчына. Ва ўсходніх раёнах Беларусі распаўсюджана была парадная паясная адзежына – панёва, якая складалася з 2 кавалкаў тканіны і надзявалася як спадніца, як Я андарак. так и подумала, что это... Толькі яна наверное, не сшытая па баках. Зразумелі? Гэта Зразумела. і ёсць панёва. Ось, новые веды у вас приобрела. Атрымала новыя веды. Отрымала новые веды. А акрамя таго, узяла у свой кошык 120 балаў. Дзякуй вам вялікі, Юлія. Вам дякую. Вельмі такая гульня. Я яшчэ к вам прыйду. Добра. Артём, я рада вітаць вас. Так само. Вы мне скажыце, колькі год вы працуеце ў пракуратуры? У кастрычніку ўжо было 3 года. 3 гады, зразумела. А які накірунак вашай дзейнасці, вось цікавасць ваша? Надзор за соблюдением законодательства у громадских справах. Зразумела. Вы выбралі гісторыю. А чаму менавіта гісторыю? Засталася гісторыя, таму і гісторыя. Першае пытанне. Як у 11-13 стагоддзях называліся людзі, якія трапілі ў залежнасць ад феадала у выніку заключанага паміж імі дагавора? І 3 варыянты. Закупы, халопы ці радовічы. Холопы – это люди поднявольные. Это крестьяне. Сяляне, звычайныя сяляне, Сяляне, так? да. А ёсць яшчэ закупы і радовічы. Я думаю, вариант А – закупы. Закупы вы думаеце. А радовічы? Не ведаю. Вы просто адкідаеце гэтую назву, таму што не ведаеце, што абазначае Я гэтае не слова. ведаю, хто гэта. Закупы, на мою думку, якось связаны з договорнымі адносінамі. У выніку гэтага, Ваш такі адказ. да. Ну добра, я прымаю ваш адказ, дзякуй. Халопы – гэта сапраўды неправільны адказ. Людзі, якія трапілі ў залежнасць ад феадала ў выніку заключанага паміж імі дагавора, называліся радовічамі. Ад славянскага слова «рад» – дагавор. Вы неправільна адказалі. Артём, звярніце, калі ласка, увагу на фотаздымак, які зараз з'явіцца ў вас на планшеце. Якому вялікаму князю усталяваны гэты помнік у Лідзе? Вітаўту, Гедыміну ці Альгерду? Гэта точно не Вітаўт. Альгерд і Гедымін у Лідзе. Ліда, напэўна, звязана з Гедымінам, его дзейнасцю, так само і з вайсковай дзейнасцю. І вы даеце адказ? Гедымін, варыянт Б. І гэта правільны адказ. Дарэчы, помнік Альгерду стаіць у Віцебску. А вось у Лідзе Гедыміну малайчына Артём. Наступнае пытанне. Хто першымі з савецкіх партызанаў атрымалі званні Герой Савецкага Саюза? Корж і Шмыроў
Заслонаў іх аружия ці бумажкоў і паўлоўскі? Наверное, допомога команды потрібна. Адкажыце самі. Ну вось, што б вы хацелі адказаць? Варіант В. Усё ж таки хочаце звярнуцца да каманды. Да. Добра. Паважаная команда, потрібна ваша допомога. Артём, справа ў тым, што каманда пайшла па вашым шляху, і яны выбіраюць варыянт В, гэтак жа, як і вы. Вы пакідаеце гэты адказ? Варыянт В? Я падтрымлю. Я прыняла ваш адказ. Першымі з беларускіх партызанаў атрымалі званне Герой Савецкага Саюза арганізатары партызанскага руху ў Акцябрскім раёне Палескай вобласці. Кіраўнік атрада, чырвоны кастрычнік, Ціхан Бумажкоў і Фёдар Паўлоўскі. Гэта правільны адказ. Малайчына. А вось зараз пытанне таксама цікавае. Як называўся вышэйшы орган дзяржаўнай улады у БССР у 1938-1991 годах? Варыянты: Савет народных камісараў, Цэнтральны выканаўчы камітэт ці Вярхоўны Савет. Гэта не Савет народных камісараў і таксама не Вярхоўны Савет, які быў пасля Савецкага Саюзу. У выніку гэтага выбіраю ответ Б, Цэнтральны выканаўчы камітэт. Так. А вось цікава, як бы вашы бацькі адказалі на гэтае пытанне? Я не ведаю. Канчатковы адказ? Цэнтральны выканаўчы камітэт. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Ён неправільны. У гэты перыяд вышэйшым органам улады з'яўляўся Вярхоўны Савет, які прыйшоў на змену Цэнтральнаму выканаўчаму камітэту БССР. Пятае пытанне. Ідзем далей. Які дзень тыдня вам найбольш падабаецца? Панядзелак любіце? Не. Не? А які любімы? Пятніца? Не. Серада. Серада. Сярэдзіна тыдня. Цудоўна. Які дзень тыдня у беларусаў традыцыйна лічыўся першым да пачатку 20-го стагоддзя? Ну, іншымі словамі, з якога дня пачынаўся тыдзень у беларусаў да пачатку 20-го стагоддзя? Нядзеля, субота ці пятніца? Бачыце, тут панядзелка няма. З нядзеля. Нядзеля ваш адказ. А чаму менавіта нядзеля, а не субота і не пятніца? Інтуіцыя. Добра, я прымаю ваш адказ. Толькі з 1940 года панядзелак стаў першым днём тыдня. А да гэтага моманту менавіта з нядзелі пачынаўся тыдзень. Вы правільна адказалі. Дарэчы, у некаторых іншых краінах тыдзень традыцыйна пачынаецца з нядзелі. У нас засталося ўсяго одно пытанне, Артём. Шостае пытанне. Так. Як у старажытныя часы называлася адзінка падаткаабкладання сялян? Даніна, дзякла ці дым? Даніна, дзякла, дым. Дзякла, это, по-моему, единица измерения. Данина – общая. Агульная назва, правда? Агульная. Даніна. Усё даніна. Дым. Методам выключэння. Так, выбіраеце дым. Ну, добра, я прымаю адказ ваш. Асноўнай адзінкай вёскі лічыўся дым. Дом з дваром, ён называўся дымам. На адным сялянскім дыме жыла адна сям'я. Дым, дом з дваром, быў адзінкай падаткаабкладання. Усё правільна, вы малайчына, Артём. Дякую. Артём, у вас 40 балаў. Юлю вы ўжо не дагоніце, нават калі ва-банк пойдзеце. Але, можа, для сябе захочаце адказаць на пытанне і зарабіць 80? Не. Не. Артём Я хоча адказваюсь. захаваць свае 40 балаў у сваёй кішэні. Да.
Ну добра, дзякую вам за гульню. Я Так. спадзяюся, вам спадабалася. Так? Юрый, я вітаю вас на вялікай пляцоўцы. Так само вас вітаю. Вы сябра супрацоўнікаў пракуратуры. Так, дакладна. Вы гісторык Я гісторык, скончыў Гомельскі дзяржаўны універсітэт імя Францыска Скарына. і працуеце Працую ў музеі загадчыкам аддзела музеі гомельскага палацава парк-ансамбля. цудоўна. Ну тады пытанне такое, чаму выбралі не гісторыю? Так будзе цікавей. Зразумела, вы хацелі свае веды праверыць. Дакладна. Яшчэ адно пытанне кола вашых навуковых інтарэсаў як гісторыка. Як гісторыка мяне ў першую чаргу цікавіць гісторыя Гомеля са старажытных часоў. Таксама цікавіць падзеі Вялікай Айчыннай вайны на Гомелі і Гомельшчыны. Добра. Катэгорыя культура, першае пытанне. Паглядзіце, калі ласка, на фотаздымак. Гэты храм адзін з найстарэйшых на тэрыторыі Беларусі. З 1472 года ён ні разу не перабудоўваўся. У якой вобласці ён знаходзіцца? У Мінскай, у Брэсцкай ці ў Гродзенскай? Мне падабаецца вандраваць па Беларусі і шмат дзе бываў, але ж у гэтым месцы я не быў. Калі былі Віцебская, Магілёўская, Гомельская вобласці, было папрасцей, іх можна было выключыць. А так Мінская, Брэсцкая, Гродзенская, так, ну у нас больш захавалася у Гродзенскай, Мінскай вобласці такіх пабудоў храмаў. Будзем методам выключэння. Ну, Брэсцкую мы выключаем. Адразу. Адразу. Хай будзе так. Так, Мінская ці Гродзенская? Хай будзе Гродзенская. Гэта ваш адказ. Так. Траецкі касцёл у вёсцы Ішкалці, што знаходзіцца на Гродзеншчыне. Годам яго пабудовы лічыцца 1472 год. Дзякуй, наступнае пытанне. Юрый, хто з класікаў беларускай літаратуры быў шляхецкага паходжання? Максім Богданович, Янка Купала ці Якуб Колас? Ну, тут, хутчэй за ўсё, будзе Максім Богданович, мне здаецца. Ну, можна, конечно, яшчэ і з Янкай Купала паразважаць. Ну так, таксама будзем выключаць. Выключаем Якуба Коласах. Максім Богданович, яго бацька вядомы, здаецца, этнограф. Ён ездзіў па шляхецкім сядзібам, захаваў шмат нататкаў з жыцця шляхты. Ну, можа, таму, што ён таксама мог мець паходжанне шляхецкае, таму і Максім Богданович можа быць таксама са шляхты. Гэта ваш адказ? А вы ж казалі, што і пра Янку Купалу яшчэ можам паразважаць? Ну, Янка Купала, ну, вось. Ох, Богданович, Купала. Ну, Коласа так дакладна не будзем. Купала ці Богданович. І ёсць падказка каманды. Ёсць. Ну, яшчэ у нас ёсць 4 пытанні. Луцевич, Богданович. Богданович шляхецкая фамілія, прозвішча. Луцевич таксама. Міцкевич таксама. Ну, пра Міцкевіча тут не гаворыцца. Ну, І, дарэчы, гаворыцца. вельмі добра, што вы сапраўднае прозвішча згадалі. Янкі Купалы, Іван Дамінікавіч Луцевіч. Дамінік. Ну, калі Дамінік... Так, дакладна, Дамінік. Гэта, хутчэй за ўсё, будзе шляхецкая. Ваш адказ? Ну, мне ж можна памыліцца. Вядома. Так будзе цікавей. Гэта пляцоўка для таго, каб мы памыляліся Конечно, і конечно. даведваліся пра новае. Ваш адказ? Купала. Іван Дамінікавіч Луцевіч. Дзякуй, я прымаю ваш адказ. Гэта правільны адказ. Бацькі Янкі Купалы паходзілі з сем'яў збяднелай шляхты. Род Луцевічаў згадваецца яшчэ ў дакументах 17 стагоддзя. Гэта правільны адказ. Малайчына, Юрый. Наступнае пытанне гатовы? Гатовы? У якім горадзе Францыск Скарына выдаў
першую кнігу? Гэта Вільня, Прага ці Кракаў? Ну, тут я уже буду докладно казать. Б. Прага. Прага? Прага. А дзе ён? Ён ж там Прагі был. Прага адразу. Адразу хай будзе І не Прага. збіваць вас. Не збіваць. Ну, не докладно, так не докладно, хай будзе Прага. Добра, я прымаю ваш адказ. Так. І гэты адказ правільны. Францыск Скарына выдаў першую кнігу ў Празе. Ён арандаваў адну з пражскіх друкарняў, дзе і былі паступова надрукаваныя 23 кнігі старога запавету. Дзякуй. А вось такое пытанне. Верш якога беларускага паэта натхняў першага касманаўта планеты? Верш Кандрата Крапівы, Аркадзя Куляшова ці Янкі Купалы? Вось тут складана. Можна, канешне, паразважаць. Першы касманаўт планеты можа, гэта Гагарин. Юрий Алексеевич Гагарин. Можа, все-таки Купала будзе. То там про лётчика верш. Вось у мяне такое сумнеў, ці Куляшоў, ці Купала. Ну, глядзіце, калі натхняў, то, пэўна, гэта было ў дзяцінстве, так? Так. Што там Юра Гагарин прачытаў? Куляшоў не для дзяцінства Гагарина. Крапіва, байкі, ну, байкі не натхнілі бы касманаўта. Ну, тады застаецца Купала. Янка Купала і па перыяду падыходзіць, бо ён працаваў ужо пачатку 20-го стагоддзя. Таму адказ В. Янкі Купалы. Верш Янкі Купалы. Я прымаю ваш адказ. Юрый Гагарин са школы добра ведаў верш «Хлопчык і лётчык». І гаварыў, што менавіта гэты твор і падштурхнуў яго да выбару прафесіі. Памятаеце, мой мілы таварыш, мой лётчык, возьмі ты з сабою мяне. Я, ведай, вялікі ўжо хлопчык, лятаць прыхадзілася ў сне. Гэты верш напісаў Янка Купала. Малайчына. Наступнае пытанне. Давайте паглядзім на фота. Для сваёй творчасці гэты мастак выбраў тэхніку алоўкавага малюнка, аздобленага фарбамі. Яна дазваляла дакладна адлюстраваць натурны архітэктурны краявід ва ўмовах падарожжа. Мастака, калі ласка, назавіце варыянты. Валенцій Ваньковіч, Іван Хруцкі, Наполеон Орда. Ну, у гэтым пытанні мне сорамна не ведаць, таму што выява месца, дзе я працую. Таму Наполеон Орда. Адказ варыянт В. Па архітэктурным элементам, калі мы бачым вежу палацавую, то гэта ўжо пры Паскевічах. Дакладней, каля вежы стаіць помнік Юзефу Панятоўскаму, які быў прывезены пасля 30-х гадоў. Хутчэй за все, сярэдзіна 19-го стагоддзя. Сярэдзіна 19-го Таму што стагоддзя. першапачатковая вежа была трохпавярховая. Потым пастроілі яшчэ, надбудавалі яшчэ 4-й паверх. Юрый Панкоў дае не проста адказ Наполеон Орда, а яшчэ і расказвае нам нейкія падрабязнасці і акрэслівае час стварэння гэтага твора. Я прыняла адказ Наполеон Орда і магу сказаць, што ён правільны. Вынікам вандраванняў Наполеона Орды з'явіўся аграмадны збор мастацкіх твораў. Гэта больш за 1150 малюнкаў і акварэляў. Дзякую вам, Юрый, за вашы веды і за правільны адказ. Вось так незаўважна мы падабраліся да апошняга пытання, а ў вас яшчэ нават не выкарыстана падказка вашых сяброў. Але і я ўпарты, і каб свайго дабіцца, прасіў я шчыра майстра зрабіць ёй завушніцы. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Аркадзь Куляшоў, Максім Танк ці Ніл Гілевіч? Сапраўды я не ведаю правільнага адказа. Гэты верш быў пакладзены на музыку, і ёсць песня, выконвае... Я ведаю, што на вершы
Перакладаліся ў песні дакладна ў Ніла Гілевіча. Это там «Шуміце, шуміце, давно бярозы». Можа, это і ён, але ж, ну, калі ў меня ёсць падказка, апошняе пытанне, чаму б не скарыстацца? Калі ласка, дапамажыце мне адказаць на пытанне. Юра, вы говорили, вы думали, что, магчыма, гэта Ніл Гілевіч, але каманда дае іншы адказ. Усе чацвёра сцвярджаюць, што гэта Максім Танк. І, дарэчы, я тут хочу вам кое-што сказаць. Справа ў тым, што вершы кожнага з пералічаных паэтаў станавіліся песнямі. Тады адказ Б. Максім Танк. Вы згаджаецеся з Згаджаюся. камандай? Я прымаю ваш адказ. Гэта сапраўды Максім Танк. Дзякуй, сябры. Юра, у вас 60 балаў. Менавіта столькі было пасля гульні у Юлі. Але яна пайшла яшчэ ва-банк і зарабіла 120. А яна ва-банк пайшла? Яна пайшла ва-банк. Яна ўсе 60 балаў паставіла на кон і пакуль з'яўляецца лідарам. У вас ёсць такая магчымасць стаць на адну прыступку з Юляй. Вы яе выкарыстаеце? Паспрабуем, чаму ж не. То не добра. рызыкуе. Той не п'е шампанскага, так? Добра. Ва-банк? Ва-банк. Юра, ну, мне здаецца, пытанне для вас, ой, якое складанае. У якім беларускім горадзе нарадзіўся Францыск Скарына? Полацк. І гэта правільны адказ Юры. Я вас віншую, у вас 120 балаў. Дзякуй. Вельмі прыемна, цікавае пытанне, ёсць над чым паразважаць, ёсць логіка ў пытанняў, таму што калі штосьці не ведаеш, то можна лагічнай логікай сваёй адказаць. Вельмі добра, што ёсць таксама сябры, якія заўсёды змогуць дапамагчы адказаць на пытанне. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а гэтыя цудоўныя кубкі сёння я уручаю Юліі і Юрыю. Так, у нас сёння 2 фіналісты. Юлія, калі ласка, валодайце. Юрый, гэта ваш. Дзякуй. Віншую. Я абавязкова яшчэ буду ўдзельнічаць у гэтай цікавай перадачы. Гэта несумненна новы вопыт. Дзякуй усім арганізатарам і асабліва камандзе за такую прыемную гульню. Ведаю, у клубе гэта добрая гульня, у ёй трэба ўдзельнічаць. І добра, што сёння ў нас пераможцаў 2. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак. У адукацыі назапасіць веды. Народны досвед раіць. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.